сябры. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Буслик, а вось адкажы мне, кім ты марыш стаць, калі вырасцеш? Не скажу. А гэта чаму? Ты будешь смеяться. Я не буду, клянуся. Ну, добра. Я б хотел стать клоуном у цирку. Кім? Клоуном? Ой, не могу. Топа, ты ж обещал не смеяться. Прабач, Буслик, гэта я не з тваёй мары смяюся. А с чего? Я успомніў аднаго вясёлага клоуна, якога бачыў. Ён такія штукі выкідываў, просто живот можна было падарваць са смеху. Ой. И все детки смеялись. Не толькі деткі, але і дарослыя, і бабулькі з дзядулькамі, і нават сабачкі і цыркавыя сланы. Топа, при чем тут собачки и слоны? Яны так само смеялись. Прабач, я крыху зафантазіраваўся. Але клоун сапраўды быў смешны. А чаму ты вырашыў стаць менавіта клоунам? Потому что я довольно часто сумую. Гэта я паспеў заўважыць. А навошта сумуеш? Не ведаю, яно неяк само сумуецца, хотя я гэтага і не люблю. І ты хочаш стаць клоунам, каб ніколі не сумаваць? Ну так, яны ж заўсёды вясёлы, і я буду весяліцца і смяшыць дзетак, у тым ліку такіх, як і я. У мяне будуць смешныя штаны з вялікім гузікам і нос чырвоны. І нос у цябе і так чырвоны. Так што сваю клоунскую дзейнасць можаш пачынаць зараз жа. Не, зараз не магу. Чаму? Каб стаць клоунам, трэба шмат чаму навучыцца. Вучыцца на клоуна? Навошта? Нос, знак рукі ад аэразолю зрабіў і пайшоў сыпаць жартамі. А як жартаваць, калі мне самому не смешна? Не ведаю. З табой, Буслик, складана. Вось, табе са мной складана, а гэта сумна. Эх, што ж рабіць? Ой, не пачынай енчыць, калі ласка. О, лепш запытайся, кім я хачу стаць? І кім ты хочаш стаць? Нікім не хачу. У тым і справа. Як гэта нікім? Просто не хачу працаваць. Хачу толькі адпачываць. Усё жыццё. Засумуеш? Ніколечкі не засумую. Упэўнены? Абсалютна. Камп'ютарных гульняў безліч. Ва ўсе не перагуляць. Мультикаў цікавых столькі глядзець не пераглядзець. Ну, у крайнім выпадку можна кніжку пачытаць. О, а яшчэ ў цырк хадзі сабе кожны дзень. На клоунаў глядзі. Можна і ў цырк. Так што мне сум не пагражае. Ведаеш, Топа, твоє пісанне жыцця без спраў выглядае даволі прывабна. Ну, дык і я б чым. Але нешта мне ў тваіх планах не падабаецца. Толькі я не магу растлумачыць, што. План ідэальны. Гэта просто ты со сваім вечным сумам не можаш парадавацца за сябра як след. Сяброўка дзён маіх суровых. Галубка, ты нібыта ў сне, сярод глушы лясоў сасновых, даўно ж чакалася мяне. Данік, гэта ты? Што, не пазналі? Ды гэта я. Прывітанне, сябры. Добры вечар. Салют. А чаму ты так дзіўна апрануўся? І пра якую галубку расказваў, калі ўвайшоў? А вы паглядзіце уважліва. Я вам нікога не нагадваю? Не, здаецца, нікога. Я не магу здагадацца. А між іншым, усё даволі проста. Зараз я вам прадставіў Александра Сергеевича Пушкіна, вядомага паэта, і прачытаў яго маленькі кавалачак верша пра няню. А, я ўспомніў гэты верш. Нам яго на занятках настаўніца чытала і партрэт Пушкіна паказвала. І што? Падобныя да гэтага партрэта? Мне здаецца, падобны. Дзякуй, Буслічак. Мне вельмі прыемна, што ты так думаеш. А мне не зразумела, Данік, на што ты жадаеш быць падобным да Пушкіна ці да яго партрэта? Справа ў тым, Топачка,
что я мару стать актером. Буду ў тэатрах галоўныя ролі іграць і ў кіно здымацца. Ух ты, цікавая мара, незвычайная. Ну, а пакуль я займаюся ў тэатральнай студыі, там зусім хутка я буду выконваць ролю Пушкіна. Вось рэпетірую. У цябе добра атрымліваецца. Данік, а навошта табе становіцца акцёрам? Ці ўвогуле, кім заўгодна? Ой, вось Топа лічыць, што нікім становіцца не трэба. Можна толькі гуляць на камп'ютары, мульцікі глядзець і нічога не рабіць. Можна і так жыць. Але мне здаецца, такое жыццё нельга назваць цікавым і шчаслівым. Чому? Бо калі займаешся справай по душы, ты атрымліваеш самую сапраўдную асалоду кожны дзень, якую ні з чым нельга параўнаць. Не з наведваннем цырка. Не, буслік. Не з адчуваннямі, калі з'еў цэлы збанок мёду? І цырк наведваць прыемна, і мёд есці вельмі смачна. Але асалода ад добра зробленай любімай справы – гэта, я вам скажу, ні з чым не параўнальныя адчуванні. Вось, Топачка, я ж табе казаў, што ў тваіх планах на будучыню нічога не хапае. А што ў Топы за планы на будучыню? План быў адзін – нічога не рабіць. Не вельмі цікавы план, скажу я вам. Ды я і сам, здаецца, гэта зразумеў. Сапраўдную асалоду можна атрымліваць ад добра зробленай справы, кажаце? Ну, пайду тэрмінова выбіраць справу жыцця. Хочаш, я табе дапамагу? Будзем разам пра розныя прафесіі чытаць. Буду удзячны. Дык што, пайшлі? Давайте гэту важную справу вы адкладзіце на заўтра. А зараз, можа, разам з дзеткамі мульцік паглядзім? Добрая прапанова. Між іншым, Топа, можаш прыгледзецца да прафесіі мультыплікатара. Ой, мульцікі ствараць. Гэта ж вельмі цікавая справа. І дзеткам без іх было б сумна, калі б ніхто не выбраў мультыплікацыю справы свайго жыцця. Ды зразумеў я ўсё, зразумеў. Давайце ўжо мульцік глядзець. Ну, мультик паглядзелі, а зараз... Ведаем. Бяжым хуценька мыць тварыкі і лапкі. Чысціць зубкі. І ў ложачкі глядзець цікавыя сны. Дабранач, сябры. Можа, я ў сне ўбачу справу, якой захачу займацца ўсё жыццё. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы, ціха-ціхенька